Чацвер 20 лютага на Белсаце кароткае выданне навінаў. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Працяг расправы над сям'ёй Бабарыкаў. У Валкавыску распачаўся працэс у дачыненні палітвязня Эдуарда Бабарыкі. Эдуарда Бабарыку зноў будуць судзіць паводле 411 артыкулу крымінальнага кодексу за нібыта непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі калоніі. Кіруе працэсам Мікалай Сергеенка. Артыкул 411 дае ўладам магчымасць бескантрольна і фактычна бясконца дадаваць вязням тэрміны зняволення. Эдуарда Бабарыку, сына Віктара Бабарыкі, які ў 2020-м кінуў выклік у барацьбе за прэзідэнцтва Александру Лукашэнку, затрымалі ў ліпені 2020 года. У ліпені 2023 года яго судзілі на 8 гадоў калоніі, а праз год дадалі да ягонага тэрміну яшчэ 2 гады, якраз за нібыта непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Тысячы расійскіх вайскоўцаў на тэрыторыі Беларусі. Супольныя з Расіяй вучэнні «Захад-2025» пройдуць у сярэдзіне верасня. Пра гэта заявіў памочнік міністра абароны Беларусі Валерый Равенка. На трэнаваннях войскі, як сцвярджаецца, мусяць адпрацаваць супольныя, абарончыя і наступальныя дзеянні, ды праверыць гатовасць да розных сцэнароў. У манеўрах прымуць удзел больш за 13 тысяч вайскоўцаў. На іх запросяць прадстаўнікоў краінаў-чальцоў АБСЕ, аднак прысутнасць некаторых заходніх назіральнікаў пакуль пад пытаннем, кажа Равенка. Акрамя таго, паводле памочніка міністра абароны, Беларусь гатовая для правядзення ўзаемных вайсковых інспекцыяў з Польшаю на 80 кіламетраў ад мяжы. У Вілейскім раёне пенсіянер загінуў пад коламі аўтакрамы. Пра выпадак паведамілі ў міліцыі Менскай вобласці. Трагедыя адбылася ўчора ў вёсцы Рабцы. Цяжкавік ГАЗ рухаўся заднюю хадою, аднак кіроўца не заўважыў 73-гадовага мясцовага жыхара. Ад атрыманых траўмаў мужчына памёр на месцы. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код, які прывядзе вас на наш Тэлеграм-канал. Падпісвайцеся на Тэлеграм Белсату, калі для вас гэта бяспечна. Абвінавачванні ў бок Уладзіміра Зяленскага ды папярэдняй адміністрацыі. Дональд Трамп зрабіў шэраг гучных заяваў адносна вайны ва ўкраіне. Амерыканскі прэзідэнт сярод іншага заявіў, што палітыка ягонага папярэдніка вяла свет да Трэцяй сусветнай вайны, ды спрагназаваў, што на завяршэнне расійскай агрэсіі супраць Украіны спатрэбіцца прыкладна год. Мы зможам гэта зрабіць. Думаю, нават Пуцін прызнаў гэта. Байден ніколі не спрабаваў. Еўропа не змагла ўсталяваць мір, хаця Зяленскі, верагодна, хоча гэтага. А можа, ён хоча захаваць кармушку. Я не ведаю, у чым праблема, але ён не змог. Ён вельмі засмучаны, што яго не запрасілі. Ён мог бы прыехаць, калі б захацеў, але яго не запрасілі ў Саудаўскую Аравію. Але ён працуе ўжо 3 гады. Ён ні разу не сустракаўся і не тэлефанаваў, каб спыніць гэтую вайну. Гэта жах. Тым часам ранейшыя заявы Трампа пра тое, што прэзідэнт Украіны, маўляў, дыктатар, мае нізкі рэйтынг і баіцца выбараў, а таксама фактычнае абвінавачванне самой Украіны ў расійскай агрэсіі працягваюць выклікаць негатыўную рэакцыю сусветных палітычных лідараў, а таксама амерыканскіх палітыкаў, як з лагеру дэмакратаў, так і са стану рэспубліканскай партыі, якую рэпрэзентуе Трамп. Цягам ночы і раніцы расійскія войскі выпусцілі па тэрыторыі Украіны 161 беспілотнік розных тыпаў. Як паведамляюць у ЗСУ, збіць удалося 80 дронаў, яшчэ 78 былі заглушаныя сродкамі радыёэлектроннай барацьбы. Выкарыстоўвалі акупацыйныя войскі для абстрэлу Украіны гэтай ноччу і балістычныя ды крылатыя ракеты. У Херсоне ад расійскага авіаудару па жылым шматпавярховіку пацярпелі не меней за 6 асобаў. Сярод пацярпелых 2 дзяцей. Іхная маці папярэдне ўсё яшчэ застаецца пад заваламі. На месцы працягваецца пошукава-ратаўнічая аперацыя. 15 кватэраў з 1 па 10 паверх разбураныя цалкам. Агулам за мінулую ноч расейцы скінулі на горад 3 авіабомбы. Гукі выбухаў гэтай ноччу чулі таксама жыхары Харкава, Кіеўскай і Чаркасскай вобласцяў. У Адэсе, дзе днём раней вялікая частка гораду засталася праз расійскі абстрэл без электраэнергіі, і зноў атакаваны аб'ект энергетыкі. Прыродная трагедыя ў Аўстраліі. У штаце Тасманія на бераг выкінуліся больш як 150 кітоў. Абсалютную большасць жывёлінаў спецыяльным службам і валанцёрам уратаваць не ўдалося.
Прыкладна 90 са 150 кітоў псеўдакасатак, што выкінуліся на цяжкадасяжны пляж, заставаліся жывыя. Аднак зооактывістам не ўдалося вярнуць іх у акіян. Аперацыі заміналі асаблівасці мясціны і неспрыяльнае надвор'е. Кітоў зноў і зноў прыбівала да берагу. Каб не мучыць жывёлінаў, было прынятае рашэнне наконт іхнай эўтаназіі. Дакладную прычыну, чаму гэткая колькасць асобінаў апынулася на беразе, паспрабуюць высветліць пры пасмяротных даследаваннях. Кіты псеўдакасаткі вельмі падобныя да сапраўдных касатак, толькі меншыя. Гэты від адносіцца да акіянічных дельфінаў і зазнае пагрозу знікнення. І на завяршэнне выдання навіны спорту. У футбольнай лізе чэмпіёнаў праз стыкавыя матчы вызначыліся ўсе ўдзельнікі стадыі 1/8 фіналу. Леташні пераможца турніру мадрыдскі Рэал у галоўным супрацьстаянні стадыі стыкавых матчаў стаўся мацнейшым за пазалеташняга ўладальніка трафею англійскі Манчестер Сіці. У матчы ў адказ іспанцы пасля цяжкой перамогі ў гасцях удома не пакінулі шансаў суперніку. 3-1 і хет-трык Кільяна Мбапэ. Пуцёўкі ў наступную стадыю атрымалі таксама Пары Сен-Жэрмен з Францыі, нямецкія Баварыя і Барусія, Феенорд і ПСВ з Нідерландаў, а таксама бельгійскі Бруге і Бенфіка з Партугаліі. У 1/8 яны далучацца да 8 найлепшых камандаў групавой стадыі, якія прапускалі стадыю стыкавых матчаў. Перспектывы згуляць у лізе чэмпіёнаў ці іншым еўракубку мае цяпер і беларускі форвард Ілля Шкурын. 25гадовы выхаванец віцебскага футболу афіцыйна далучыўся да складу найтытулаванейшага клубу Польшы варшаўскай легіі. Як паведамляюць польскія медыі, за трансфер Шкурына ягоны мінулы клуб «Сталь» з гораду Мелец атрымае каля 1,5 мільёна еўраў. Гэта адзін з найдаражэйшых пераходаў у гісторыі ўнутры польскай лігі. У гэтым сезоне на рахунку Іллі 5 галоў і 2 галявыя перадачы. Новы клуб беларуса ідзе ў польскай экстраклясе на 4-й пазіцыі, а ў Еўропе працягвае выступаць у лізе канферэнцыяў УЕФА. На гэтым я з вами развітваюся. Больш поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровым эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.